Звяртацца да тэмы вайны значыць падысці да рэалізацыі задумы адказна і крапатліва, з асаблівым творчым падыходам. Па словах аўтара і рэжысёра спектакля, мастацкага кіраўніка тэатра Уладзіславы Арцюкоўскай, ідэя спектакля прыйшла да яе нечакана і незвычайным чынам. Это все началось с документального письма. Я смотрела такую передачу, где были письма войны. И одно из писем рассказывал один товарищ про своего друга, про его удивительную судьбу. И я подумала, очень интересный сюжет, такого сюжета даже нарочно не придумаешь. И хотела найти, долго-долго искала. И мне помог военный. Он сказал, что он читал какую-то статью, мы нашли эту газету, и мы нашли реального персонажа, это полковник Шурепов, его документальная история жизни уникальная абсолютно, он военный контрразведчик. Акцёры маладзёжнага тэатра эстрады прадэманстравалі захапляльную гісторыю, якая адбылася з маёрам Святловым, прататыпам якога і з'яўляецца палкоўнік Шурэпаў. Прозвішча для спектакля было зменена. Байцы сядзяць у засадах, ратуюць людзей, праводзяць расследаванне на вызваленых тэрыторыях. Пры гэтым галоўны герой не толькі разблытывае інтрыгі варожых сіл, але і перажывае асабістую драму. Ягоная жонка і дзеці загінулі. Хаця гэта, як высветліцца пазней, не так. З цягам часу галоўны герой даведваецца, што яго каханая знаходзіцца ў канцлагеры, а дзеці перададзены на выхаванне ў нямецкую сям'ю. И каждый наш персонаж, каждый герой этого спектакля на 1000% пропуская это все через себя, постарается отдать все эти эмоции, чувства, переживания, всю эту боль зрителю. Только так, наверное, через подключенность, через подключение зрителя, через эти невероятные эмоции, которые мы проживаем каждую репетицию со слезами на глазах, все. И мы точно знаем, что мы сможем дотронуться до сердец нашего зрителя. Усе касцюмы і рэквізіт на сцэне ў колерах сепіі, як быццам са старога фотоальбома. Спектакль названы «Без тэрміна даўнасці нездарма». У пастаноўцы Уладзіславы Арцюкоўскай стары ваенны фотаздымак быццам ажывае.